Перапіс насельніцтва Беларусі ў 2019 годзе пройдзе пад лагатыпам, які распрацавалі ў Магілёве. У Нацыянальным статыстычным камітэце Беларусі падвялі вынікі конкурсу на лепшы слоган і сімвал, маючы адбыцца кампаніі. У якасці лагатыпа перамог малюнак, створаны работнікамі статыстычнага ўправлення Магілёўскай вобласці. Прычым яго аўтарамі сталі не прафесійныя дызайнеры, а аматары. Галоўны эканаміст аддзела статыстыкі Наталля Круталевіч і начальнік аддзела дэмаграфічнай статыстыкі Алена Красоўская. На лагатыпе ад магілёўчан намалявана карта Беларусі, нацыянальны арнамент, кветкі і людзі. Лагатып ўжо накіравалі ў друкарню. Абралі і лозунг перапісу 2019-го. Ён гучыць так. Погляд на сучаснасць – крок у будучыню. Яго прапанавала юрыдычна ўправленні Белстата. Нагадаем, апошні перапіс насельніцтва ў Беларусі праводзілі ў кастрычніку 2009-го года. Па яго выніках ў Магілёўскай вобласці налічваўся 1 099 374 чалавекі. З іх 514 тысяч мужчын і 584 тысячы жанчын. Як змянілася дэмаграфічная сітуацыя ў рэгіёне, пакажа перапіс насельніцтва ў 2019 годзе.